Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч, і гэта легенда пра кветку. Сёння ў нас ужо май, месяц марыйных кветак, таму трэба пра іх і паразмаўляць. Сёння ў нас у студыі досыць сціплая кветка, але яна вельмі прыгожа квітнее сваімі блакітнымі вочкамі, я бы нават казала. Вось такая прыгажунька, і завецца гэтая кветка барвенак. Дарэчы, яна досыць усім вядома, але чамусьці ўсе кажуць, ну, гэта сіненькімі. Вось гэта сіненькімі з блакітнымі кветачкамі, гэта і ёсць барвенак. Сапраўды, гэта адна з такіх маіх любых кветак з вельмі багатай, доўгай гісторыяй і вельмі багатым сімвалізмам. Яе вось такой сціплай, пяшчотнай прыгажосцю захапляліся на працягу стагоддзяў. І ў шматлікіх культурах гэтай кветкі надавалі розныя значэнні. Вось неяк так скласці такі просты аповед, напэўна, мне сёння не атрымаецца. Таму я буду кранаць тую ці іншую староначку жыцця гэтай кветкі і распавядаць пра яе. Вось так пабудую свой аповед. Сімвалізм барвінка, дарэчы, у многіх культурах, у многіх краінах гэтая расліна, яна сімвалізуе даўгалецце і цягавітасць. І сапраўды, вось здольнасць гэтай кветкі расці ва ўсялякіх такіх неспрыяльных умовах, яна здзіўляе. Сапраўды, бо дзе мы толькі барвінка не бачым. Вось, і, канешне, з боку сімвалізма вось гэта яе ўласцівасць разглядаецца як такая праява устойлівасці і сілы. І невыпадкова менавітую вось гэтую сціплую блакітную кветачку ўключаюць ва ўсе букецікі, якія вось плануюцца падараваць людзям, якія перажываюць досыць такі цяжкія часы. Канешне, барвінак гэта яшчэ і сімвал любові, сімвал натхнення, сімвал чысціні. Вось сапраўды пра тое, што гэта кветка нейкай такой чысціні, гэта ёсць, ну так, адлюстравалася ва ў шматлікіх культурах па ўсім свеце. І шмат-шмат легенд з барвінкам звязана. Але ўсё ж такі я батанік, давайце пачну крыху ад пачатку. Бо лацінская назва гэтай расліны вінца, яна паходзіць ад слова абвіваць. Дарэчы, барвенак па-беларуску, барвінак па-руску, вінца па-лацінску. Так? Адкуль мы маем вось гэта барвінак або барвенак? Ну, наша беларускае слово. Лацінская, дарэчы, ўжо разумела. А вось менавіта барвенак, так? Гэта прыйшло да нас з украінскай мовы. І цікавостка ў тым, што барвенак гэта слова складаецца нібыта з двух частак, з двух слоў. Барва, што вызначае колер, фарбу, і вінак, ну, менавіта вянок. То гэтую кветку, назву яе, можна перакласці як прыгожы вянок, упрыгожванне вянка, ну, на крайні такі выпадак, можна сказаць, каляровы вянок. І гэта сапраўды не спросту пайшло так, бо на Ўкраіне гэту кветку шырока карысталі ва ўсіх абрадах. Асабліва тое, што датычылася шлюбу, бо барвінак абавязкова павінен быў быць у букеце ці вяночку маладой нявесты, так, і таксама яе сябровак лісцем упрыгожвалі вясельны каравай, лістамі барвінка ды кветкамі абсыпалі жніха ды нявесту, калі яны выходзілі з хаты, і, канешне, высцілалі ім дарогу. І ўвогуле зеляніна, ну, яна так шырока карысталася ў народзе менавіта вось тое, што звязана з абрадамі. У Карпатах, калі збіралі барвінак для вяселля, гэта быў такі асобны, такі асаблівы вось звычай, то нават спявалі там адпаведныя песні. Вот гэта было перад вяселлем, такой вельмі прыгожы абрад вось менавіта збора гэтага
барвінка. І, канешне, гэта вечназялёная расліна, яна лічылася сімвалам любові, сімвалам вернасці, сталасці, ну і стала амаль што нацыянальнай кветкай Украіны, бо вобраз гэтай кветкі, ён вельмі шырока выкарыстоўваецца у тэкстах народных там песень і гэтак далей, да? Ну, што тут можна прыгадаць? Напрыклад, вядома украінская песня «Несе Галя воду», так? А за ёй Іванка, як барвінка гнецца, як спяваецца, дарэчы, заблыталася, запамятавала. Вось, шырока гэта адлюстравана. А барвінак згадаў, дарэчы, Тарас Шаўчэнка і гэтак далей. Шмат вёсак на Ўкраіне, якія маюць назву барвенак. Вось, але на гэтых цікавостках мы супыняцца не будзем, а пойдзем далей, бо цікавостак шмат, і шмат вельмі легенд. Адну з найбольш такіх цікавых я прыгадаю. Была жанчына, яна выйшла замуж, народзіла вельмі прыгожага сына. Ён вырас, быў сталы, прыгожы, мужны і гэтак далей. Вось, і звалі яго Бар. Усе дзяўчаты па ім сохлі, усе хацелі абраць з ім шлюб, асабліва адна, і матуля яе была хто? Канешне, вядзьмарка. Але гэты хлопец Бар, яму падабалася іншая дзяўчына, у яе былі безумоўна прыгожыя блакітныя вочы, і вось ён вырашае, што менавіта гэтая дзяўчына будзе яго жонкай. Вось, і як бы там гэта вядзьмарка не перашкоджвала, нічога ў яе не атрымалася, вяселле ўсё ж такі было, але ўсё ж такі неяк гэтая вядзьмарка, маці гэта з дзяўчыны пакрыўджана, яна неяк дабралася да гэтых маладых, ці то нейкі там звар быў, ці то там нейкі напой, але ўсё ж такі яна вымавіла свой праклён, і Бар, і яго дзяўчыну, якую, дарэчы, ўжо, жонка, дзяўчына, жонка, маладая, яе звалі Вянка, яны знікаюць. Матуля гэтага Бара, калі пабачыла, што і сын яе, яго маладая жонка зніклі, яна, канешне, пакацілася на зямлю, плакала, кленчыла, цеклі слёзы, вось, і менавіта на тым месцы вырас вось гэты прыгожы барвенак, і ён расквітнеў вось гэтымі блакітнымі кветачкамі, і назвалі гэтую расліну барвінкам у гонар і ў памяць вось гэтых хлопца ды дзяўчыны. Але гэтая легенда нам распавядае, больш такую як бы звычайную гісторыю, так? А ёсць і шмат такіх, якія вось менавіта датычацца такой неўміручасці барвенка. Бо мы все яго бачылі, дзе ён толькі не расце. І гэтая расліна адносіцца да вечназялёных, то есть заўжды мае зялёныя лісты. І вось гэтая неўвядаемасць, яго такая дзіўная жывучасць, яна таксама нарадзіла шмат легенд. Асабліва мне тут падабаецца адна легенда, якая ходзіць на Нямеччыне, і цікава тое, што гэта легенда такая вельмі светская і вельмі такая сучасная, яна маладая, калі так даследаваць ее такую этымалогію. Дык вось, людзі ўсе захапляюцца чымсьці моцным, прыгожым, такім вядомым, і пра гэта легенда. А самае такое праўдзівае пакідаюць дзесьці ў старонцы. Вось, пра гэта і легенда. Аднойчы назбіралі вялікі букет руж з моцным пахам, водар, гэта такі, ой, прыгажосць, усё. Ну і крыху дадалі туды барвенка, паставілі гэтыя кветкі ў вазу, яны квітнелі, усё. З цягам часу, канешне, ружы адцвілі. Іх хацелі ўжо выкінуць гэты букетик і паглядзелі, што лісты-то барвінку яны працягваюць зелянець, не жадаюць вянуць, трымаюцца да апошняй кроплі вады ў вазе. Неяк так паглядзелі, дадалі вады, ружы выкінулі, лісты гэтыя пастаялі барвінка, пусцілі карані, неяк шкада выкідаць. Людзі за іх пасадзілі ў нейкія там гаршкі, якія павінны былі красавацца ўлетку. Лета прайшло, ніхто гэты барвінак так і не даглядаў, зусім і забыліся нават пра іх. Наступіла восень, потым зіма, і вось гэты барвінак так і жыў, нікім там забыты, нікім невядомы у гэтых гаршках. Прыходзіць вясна, што ж бачаць людзі?
гэтыя кветкі, пра якія ўсе забыліся, які не прыцягнулі ад пачатку увагі да сябе, не тое, што засталіся жывымі, яны расквітнелі, паўсталі вось гэтай магутнай сваёй зелянінай, блакітнымі вочкамі пазірнулі, і, канешне, прыйшла думка да людзей, яны ж вечныя, бо вечнае тое, што праўдзівае. Таму ніякія, як кажуць, ружы нават і спаборнічаць не могуць з барвінкам. І, дарэчы, вось я не валодаю нямецкай мовай, але дакладна у барвінка ёсць такая свая мясцовая мянушка, і калі яе перакласці на нашу мову, то барвінак называюць вечна, вечны, вечны як думка. Вось такая цікавостка. Вельмі яшчэ такая цікавая рэч, што, канешне, вось гэту асаблівасць барвінка заўжды быць такім прыгожым, зялёным у кожную пору года была заўважана людзьмі вельмі здаўна і звяртала да сабе ўвагу. Таму ёсць вельмі такі старажытныя легенды, якія датычацца, напрыклад, там і старажытнай Грэцыі, канешне, і гэтак далей. Мне вельмі падабаецца, дарэчы, вось гэта старажытна грэцкая легенда, яна кажа, што багіня вясны і кветак Флора аднойчы гуляла па лесе і захаплялася фіялкамі. Ну, такія ж яны ўжо духмяныя, ну, такія ж яны ўжо там прыгожыя, ну, такі ўжо колер у іх фантастычны. А барвінак, ён рос побач, ён гэта ўсё пачуў і такой, як так, а я, а мне, і адразу ж пачынае квітнець. Блакітнымі вочкамі зазірнуў ён на Флору, тая звярнула на яго сваю увагу, і ён ёй пачынае казаць, паслухай, вось я таксама такі файны, такі прыгоженькі, такі вось, але вось кветкі ў мяне маленечкі, там паху моцнага я, як фіялка, не маю, і нават назвы ў мяне няма. Флора паглядзела, кажа, ну, слухай, сапраўды ты такі файны, трэба нешта ці зрабіць. Давай так, памерам кветкі твае будуць больш, чым у фіялкі. Узнагароджу цябе такім працяглым красаваннем, а яшчэ ты будзеш такі устойлівы да ўсякіх халадоў і іншых нязгод. І імя цябе будзе Вінца, барвінак. Вось такая цікавая легенда. Мне вельмі, дарэчы, падабаецца. Але хачу неяк так пераскакваць па часе і ўжо ісці крыху да сярэднявечча, калі можна так казаць, да? Бо менавіта ў гэтыя часы пачынаецца такое станаўленне культа марыйных кветак. Кветак, якія нам распавядаюць, неяк адносяцца, ушаноўваюць на свяцейшую пану Марыю. І вось менавіта барвінак пачынаюць звязваць з Марыяй. І кветка нам расказвае аб яе чысціні і нявіннасці, шырока пачынае выкарыстоўвацца ў маёвых набажэнствах, так, у літаніях, упрыгожваюць і абразыкі гэтай кветачкай барвінка, і самі вось гэтыя статуі Марыі. Вось так, як кажуць, храмавая фларыстыка пачынае працаваць на карысць барвінку. Вось, і калі рухацца крыху далей па часе, то можна заўважыць, што ўжо ў віктарыянскую эпоху барвінак увогуле набывае такую шырокую вядомасць. Вось, і ён атрымоўвае такую новы такі сэнс, новы такі сімвалізм, бо гэта становіцца кветка сімвалам новай квітнеючай дружбы, новых такіх пачынанняў, увогуле зараджэння чагосьці такога захапляльнага і пазітыўнага. І гэта ідзе менавіта вось з маёвых набажэнстваў. Дарэчы, у той жа час барвінак яшчэ і сімвалізуе як такі добры, цёплы, лагодны, вось мілы сэрцу, успаміны, які звязаны з сям'ёй, з братамі, з матуляй, з сябрамі, з нейкім месцам і нават з людзьмі, якія адышлі у той свет. Вось.
Кветка пачынае з'яўляцца на хрысціянскіх там нейкіх рэлігійных карцінах, пачынаюць маляваць Мадонну з немаўлём на руках, вось і дзесьці ўнізе там гэты барвенак уецца. Вось, і, дарэчы, вельмі такая цікавостка, ёсць такое павер'е. Канешне, гэта народны забабон, але ўсё ж такі верылі, што барвенак, які збіралі паміж святамі ў небашэсце на свяцейшай Панны Марыі і калядамі, вось менавіта ў гэты час, што ён такі вельмі моцны і нібыта такая ахова Маці Божай будзе ўжо табе спрыяць увесь гэты час. Насілі гэтыя сухія букецікі неяк там і пры сабе і, дарэчы, вешалі над уваходнымі дзвярыма. Калі мы кажам яшчэ пра тое, што яго збіралі, ну вось толькі уявіць, назбіралі гэтага барвінку зашмат, бо Маці Божая клапоціцца праз яго аб нас. Ну, трэба штосьці з ім рабіць. І, канешне, ім лекавалі. Але ён не шырока карыстаўся такой нейкай славай, як лекавая расліна. Пашырэнне сасудаў галаўнога мозгу, асноўнае дзеянне, якое ён можа даць, як лекавая зёлка. Ну, і крыху карыстаўся ён у гінекалогіі. Але, дарэчы, ім не надта моцна і лікаваліся, як я ўжо казала, бо ён трывае шмат алкалоідаў, вось, і ён можа быць нават атрутны. Дарэчы, вось, дзякуючы гэтым алкалоідам, ён заўжды і такі вечна зялёны. Як доказ сваіх слоў прывяду, таксама быў такі звычай, калі ўжо юнак з дзяўчынай дамаўляліся аб шлюбе, там дзесьці паціху, не на вачах бацькоў, да, то быў звычай такі ўзяць менавіта адзін гэты лісточак барвенка, разарваць яго на две паловы, кожная з гэтых закаханых павінна з'есці палову гэтага лісточка. І тады яны ўжо ніколі не расстануцца, і каханне іх ніколі не астыне. Але вось добра рабілі, што елі адзін лісточак, а не два. Дарэчы, людзі былі асцярожнымі. Бо, як і ў каханні, тут трэба, як я казала, трэба было ведаць меру, бо расліна атрутная. Яна сапраўды, ну, такая няшкодная і, ну, бяскрыўдная, але ў вялікіх дозах ён можа быць атрутны. І вось, дарэчы, такая верная любоў для аднаго з двух сапраўды можна перарасці ў вечную памяць, калі ўжо скарыстаць зашмат. Калі мы кажам, дарэчы, яшчэ пра барвенак, то трэба прыгадаць яго водар. Ну, знешні выгляд мы ўжо распавядалі, водар. Бо зараз ён не карыстаецца такой, у сучаснай мове кажучы, ароматэрапіі, а тады шырока. І вось я знайшла сучасныя даследаванні, якія нам распавядаюць пра яго водар. Па-першае, гэта такое расслабленне дае. Вось яго шырока карысталі, барвенак трымае эфірны алей. Вось ён забяспечвае агульнае адчуванне спакою і дабрабыту. Па-другое, для жанчын увогуле абавязкова гэта амаладжэнне. Лічыцца, што водар барвінка валодае амаладжальнымі уласцівасцямі і спрыяе здаровай скуры і росту клетак. І, канешне, яснасць, бо сапраўды водар барвенка, ён, ну, не надта такі моцны і трэба прынюхацца, але ён вельмі такі чысты ды свежы, я бы так вось казала. І, дарэчы, чаму мы не ведаем, што ён мае гэты водар, бо сцелецца барвенак-то па зямлі, мы не так часта ўжо ўкленчым перад ім на каленях, каб яго панюхаць. Вось, ну, шчыра кажучы, так. І вось трэцяя ўласцівасць, гэта такая яснасць розуму і павышае нейкую такую канцэнтрацыю. Таму барвінак шырока карысталі яшчэ з такіх старажытных часоў вось для ароматэрапіі. І тут ёсць такая вельмі цікавая хрысціянская легенда, бо барвінак лічыць яшчэ і кветкай святой Веранікі. І лічыцца, што вось менавіта яна карыстала лісце ды кветкі гэтай расліны, трымала ў іх тканіну, каб яна была такая вось, па-першае, добра пахла, па-другое, вось гэта ўсе уласцівасці мела, да? І вось менавіта гэтай тканіна яна і выцерла твар Езуса на яго такім шляху на Галгофу. І досыць такі доўгі час барвенак узгадваўся ў нейкіх такіх кнігах, што датычыцца батаніцы, да? Як святая трава.
Дарэчы, цікава, што першыя такія ўспаміны пра барвенак, да, яны датычацца ў кнігах 1300-х гадоў, гэта 700 гадоў таму ён быў ужо вядомы, шырока карыстаўся. Вось, але тут ёсць і яшчэ такі момант, да, апрэч яго водара, вось чаму святая трава пайшло, бо у сярэднявечча з дапамогай барвенка знаходзілі ведзьм ды ведзьмакоў. Ну, гэта такая цёмная старонка жыцця гэтай расліны, бо калі ўжо быў суд і вызначалі сувязь абвінавачанага чалавека з цёмнымі сіламі, то суддзя зрываў гэты лісток барвенка, кідаў яго ў кіпячае сала, і калі лісток заставаўся ў патэльні, то абвінавачаны чалавек, ён не вінаваты. А калі лісток усё ж такі выскакваў з таго сала, то значыць усё, прадаў душу д'яблу, далей што з чалавекам рабілі, усім вядома. Ну, што маем, то маем, цёмная такая староначка жыцця гэтай расліны. Але вернемся яшчэ да яго вечна-зялёнага лісця. Канешне, гэта ўваскрасенне і вечнае жыццё сэнсуецца, да, усе вечна-зялёныя расліны маюць такую сімволіку. Вось, і сапраўды яму надавалі такую асацыяцыю вось з уваскрасеннем, з вялікднём, з абуджэннем прыроды, бо ён пачынаў квітнець. І калі мы кажам пра вечнае жыццё, дарэчы, барвінак так ніяк, а ўсё ж такі трапляў на могілкі, вось, і карысталі яго для ўпрыгожання магіл. Дарэчы, вось такое маё асабістае такі ўспамін. Мы гулялі на могілках, у мяне было добра сапраўднае дзяцінства. Мы гулялі на могілках, і я, дарэчы, помню шмат барвенка на вось гэтых узмагіллях. Вось, шырока карыстаюсь і нават у сённяшні час. І, канешне, калі ён ужо апынаецца на пагосці, на магілах, так, як сімвал такога вечнага жыцця, адсюль пайшлі адразу ж забабоны. Барвенак пачынаюць называць і фіялкай мерцвякоў. І тое, што там нейкія, калі там ужо ведзьму пахавалі, дык ён туды папоўз адразу ж. І нават барвінак атрымоўвае такія народныя назвы, як магільная трава, ведзьмана фіялка, магільнік, магільніца, труна трава. Нават вось так. Але я дазволю сабе прыгадаць маленькі ўрывак з кнігі Мікалая Залатніцкага. Мне вельмі гэта падабаецца, гэты ўрывачкі невялікі, і такая абарона гэтага ж барвенка атрымоўваецца. Аднойчы на зямлю упалі раннія маразы, калі лесу яшчэ не паспелі скінуць лісце, кветкі адцвесці, а хлеб выспіць. Як бляшчаныя зазвінелі лісця дрэў, заценькалі травінкі, і ў ледзішчы звярнуліся кветкі. Жудасна было глядзець на замарожаную зеляніну, а яшчэ страшней слухаць звон замерзлых лісцяў. Калі нарэшце выглянула сонца і прагнала мароз, яно толькі ўзмацніла карціну жаха. Лахманамі віселі лісты, брудным кісялём распаўзлася па лугах трава, і толькі барвенак, як ні ў чым не бывала, расправіў пялёсткі, разградзіў лісточкі і выпрастаўся ва ўвесь рост. Як вечназялёная расліна, яго прынеслі з лесу ў сад, а з саду на могілкі, як сімвал вечнага кахання і ўспамінаў пра людзей. Успамінаў, якія ніколі не спыняюцца. Таму, канешне ж, барвінак пасаджаны ў садзе, ды нават на могілках, гэта ўсё ж такі, напэўна, пра шчасце, пра добрыя ўспаміны, пра каханне, а не пра нейкія магільныя травы. Ёсць яшчэ адна цікавая легенда пра барвінак. Аднойчы чужынец закахаўся у дзяўчыну, няхай будзе украінскую. І так ён яе палюбіў, але нечакана ён памірае, ідзе да Бога, і там на судзе ён пачынае казаць: «Пане, канешне, я не варта, але так хачу быць побач са сваёй каханай, хоць яшчэ адзін разочак, вось, калі ласка, потым можна і ў пекла». Бог добры і літасцівы, ён кажа: «Добра, давай, адпускаю цябе да сваёй каханай, толькі на адзін раз».
ён яго адпускае, той чалавек не бачны для гэтай дзяўчыны, і так нават Богу кранула яго гэтае каханне. Ён кажа: паслухай, аставайся ты ўжо ў выглядзе кветкі, будь побач з гэтай дзяўчынай, і куды будзе ступаць нага тваёй каханай, вырастай там, няхай людзі бачаць, што такое сапраўднае каханне, і, канешне, потым дазваляюць сабе вырасці на яе магіле. Вось такая прыгожая хрысціянская легенда. Дарэчы, у пэўны такі час таксама барвінак лічыўся і кветкай Святой Тройцы. Вось, і шырока упрыгожвалі касцёлы на Троіцу менавіта барвінкам. Ён, дарэчы, вось вы все ведаем, як ён расце, такія нібыта ланцужкі з лістамі ў тых зрывалі, рабілі гірлянды, досыць прыгожа выглядае. Яшчэ ёсць такая цікавостка, што павер'е у аўстрыйцаў, дарэчы, не цікавостка, што у свята святога Мацвея рабілі вянок з барвінка і кідалі ў ваду, і трэба было гэты вянок потым дастаць з заплюшчанымі вачыма. Кажу, калі дастанеш, калі вылавіш, усё, будзе шлюб і дзяўчыне, і хлопцу, вось, неўзабаве будзе вяселля. Вось такое павер'е. Цікава, што барвінкам увогуле дэкаруюць і не толькі ў садзеннікі, там клумбы, да, гэта і насыпы можна пабачыць, і ўмацоўваюць схілы, азеляняюць усялякія там пагоркі, там, дзе іншыя расліны не хацяць нават думаць пра тое, каб пажыць. А ён там добра жыве, добра сябе адчувае, радуе нам вока і зімой, дзе там з-пад снегу праб'ецца, захоўвае такую зялёную афарбоўку. Канешне, і ў гарачыя засушлівыя дні летам сапраўды вельмі такая цікавая расліна, і добра яе ўжываюць вось менавіта для дэкарацыі такой расліннай. Цікава тое, што кветкі гэтай расліны яны заўжды адкрываюцца прыблізна каля 6 гадзін раніцы, і каля 5 гадзін вечара яны будуць зачыняцца. І увогуле гэтыя квяточныя гадзіннікі мяне заўжды шчыра так захапляюць, бо такое маўклівае стварэнне прыроды, як кветка, так, здольна так шчыра распавесці пра свет і цяпло, нават калі сонца няма. Я гэтым шчыра захапляюся. Вось. І, канешне, наўрад ли такая, якая іншая расліна атрымала такую вялікую вядомасць у 18 стагоддзі у Францыі. Я, дарэчы, па-французску недобра размаўляю, ад слова зусім не размаўляю, але па-французску барвінак гэта будзе ля парвенце. І вось, каб сарваць гэтую кветку, каб палюбавацца ёй, у канцы 18 стагоддзя людзі адпраўляліся на ўзлескі, на пагоркі, ў сады, і ішлі туды маладыя і старыя, гараджане, гараджанкі, прыдворныя кавалеры і дамы, і вышэйшыя дзяржаўныя саноўнікі, міністры і нават каралі. І вось пра гэта я хачу распавесці вельмі цікавую гісторыю. Чаму ж яны туды шлі? Бо кветка была у вялікай модзе, і гэта дзякуючы Жану Жаку Руссо. Мы ведаем Жан-Жака Руссо як чалавека, які печываўся ў цалавецтва. Ён не любіў сваіх сяброў там дзесьці ў глыбіні душы. Але вось гэты геній, ён стаўся такім вельмі мякка-сардэчным, нават дзіцём, калі пераносіўся ў свет раслін. Жыццё сярод іх, сярод прыроды служыла мне абнаўленнем засмучанай душы і цела. Я бачыў у іх тое чыстае, дасканалае тварэнне, якім яно выйшла з Божых рук. Тварэнне яшчэ не сапсаванае, не скажонае дакрананнем чалавека. Я супакоіўся сярод кветак душой. І, дарэчы, вельмі цікава, што вось барвінак, ён меў такое дачыненне да Жан-Жака менавіта праз тое, што калі той быў яшчэ такім юнаком, ён выкрываўся ад праследавання, і яму дапамагала такая сардэчная, мілая жанчына, гаспажа де Варан. Ён, канешне, быў маладзейшы за яе, закахаўся ў яе па самыя вушы. Вось, і каханне, было такое адказнае. Але гісторыя не пра гэта.
гісторыя пра тое, што аднойчы яны разам спадарожнічалі і дзесьці былі там ехалі ва ўзгорак, і каб было лягчэй коням ехаць, яны выйшлі і ішлі побач пешшу. І вось гэтая гаспажа де Варан, яна пабачыла дзесьці ў кустах блакітную кветку барвенка. Вось, яна пачала крычаць: гляньце, гэта ж барвенак у колеры, гэта барвенак, і была ў такім вялікім захапленнем. А Жан-Жак тады паглядзеў, неяк так, кветка, добра. І вось праходзяць гады, гэта ўжо каханне патухла, не было ўжо і той жанчыны, і ён весь такі засмучаны душой і целам, аднойчы батанізіруе, калі можна так сказаць, са сваім сябрам, пабачыў вось гэтую кветку. І як ён сам кажа, што ён неспадзявана наткнуўся ў кустах на гэтую кветку, то ўсё шчаслівае мінулае раптам уваскрэсла перада мной, і я з захапленнем восклікнуў: ах, дык гэта ж барвенак. Гэты крык радасці вырваўся ў яго, і ён пра яго так шырока распавядае. 18 гадоў праз таго шчаслівае падарожжа, пра якое я вам казала, і распавядае ён гэта ў сваёй кнізе. Тыя хвіліны шчасця, пра якія я хацеў успамінаць, былі адзінымі і давалі права казаць мне: я таксама жыву. Гэта ён усё апісвае ў сваёй споведзі, апісвае гэту сваю кранальную гісторыю кахання. Кніга набывае такую вялікую моду, усе пачынаюць чытаць яе, захапляцца гэтым барвенкам. Ён становіцца вельмі знакамітым. Усе ходзяць на пагоркі ім любавацца, як кветкай, якой захапляўся Жан-Жак Руссо. Слава ідзе, выходзіць уже за памеры Францыі, ідзе далей і распаўсюджваецца на ўсю Еўропу. І вось менавіта калі пачыналася вясна, калі барвінак пачынаў так шырока квітнець, то ўсе людзі выходзілі з хаты і ішлі шукаць гэтай кветкі, ішлі насустрач вясне, маладосці, насустрач каханню, натхнёныя вось менавіта споведдзю Жан-Жака Руссо. І кветка атрымоўвае вялікую вядомасць, пра якую я ўжо казала. Магчыма, можна было б сказаць, што, канешне, мода прайшла з цягам часу, і вось сувязь гэтай мілавіднай кветкі і жыцця гэтага генія з лёсам яго так павінна была неяк так абарвацца, але ўсё ж такі не. Палкаціліся аб этом жэнеўцы, швейцарцы. Вось яны вырашылі неяк так падтрымаць памяць Жан-Жака Руссо, увекавечыць яе. Вось, і на яго радзіме у Жэневе яны будуюць выдатны помнік. Ён стаіць на такім вельмі прыгожым маляўнічым астраўку. Ён атрымаў назву выспы Жан-Жака Руссо. І, канешне, уся дарога да яго, невялічкія там нейкія клумбачкі былі абсаджаны менавіта любімым ім барвенкам. Вось, і мы гэта можам пабачыць і дагэтуль. Барвенак вось там так шырока прыгожа квітнее, і гэта такі абавязковы пункт вельмі такога сучаснага адукаванага чалавека, які хоча пабачыць вось гэты помнік Жан-Жаку Руссо, то ён там абавязкова сустрэне не толькі вялікага генія думкі, але і яшчэ клумбы з барвенка. Ходзіць туды любавацца і далей гэтай кветачкай, і вось менавіта так праз літаратуру, праз такое каханне барвенак набыў такую вядомасць. Але, дарэчы, вось тэма кахання і барвенка, яна яшчэ шырока падтрымана, напрыклад, і Шекспірам у Рамео і Джульетце, бо там таксама скарыстоўваны вось гэты сімвал барвенка як вечнага кахання, як сімвал вечнасці, так? І ён ужыты не тое, што там ёсць расліна, а там ёсць, калі не блытую пояс, ён вышыты гэтымі кветкамі барвенка, лістамі, і вось гэта сімвалізуе каханне паміж Джульеттай і Рамео, нягледзячы на такую варожасць іх сем'яў. Дарэчы, калі ўспомніць партрэт Дар'яна Грэя, Оскара Уальда, то калі ўжо
Дар'ян Грэй забівае Базіла, так, то ён таксама пасылае кветкі потым, ведаючы, што гэта ён сам зрабіў, але ён пасылае кветкі, і ў гэты букет у асноўным уваходзяць кветкі барвінка, якія сімвалізуюць вось такую памяць Дар'яна Грэя аб Базіле і тое пачуццё нейкай віны, якое ён адчувае за яго забойства. Дарэчы, і ў сучаснай літаратуры выкарыстоўваецца вось гэты вобраз. Я прыгадаю, напрыклад, Хрысціяну Ханну, у яе кнігу «Салавей», так, дзе Ізабель і Вінна, две сястры, адна з іх гіне, і вось, каб такую памяць надаць, то адна пасадзіць на магіле другой менавіта барвенак, як сімвал вось гэтай чысціні, кахання, памяці і нейкіх такіх добрых, мілых успамінаў. Вось. Ну і напрыканцы я яшчэ дадам такую цікавостачку. Дарэчы, барвенак гэта яшчэ і колер. Вось тая блакітная кветка, якую мы можам пабачыць. Барвенак, гэты колер, ён мае сваю назву. Дарэчы, барвенак, як я казала, ён мае свой асабісты нумар. Ён шырока выкарыстоўваецца, і, дарэчы, вось колер пад назвай барвенак з нумарам вось гэтага колеру, гэта быў колер 2022 года. Гэта быў вось самы знакаміты колер. Дзе мы можам яго ўвогуле пабачыць? У такой чысціні, так, вось у чыстай выяве. Ну, тут заўжды ўзгадваюць, паглядзім на карціну Вінсента ван Гога «Зорная ноч». Там гэты колер ужыт. Дзяўчына з жамчужнай завушніцай Вермеера таксама, там ёсць колер барвенак. Ну і, канешне, калі я ўжо казала, што 2022 год гэта быў абвешчаны колерам барвенку, то знакамітая вось гэтая сукенка, якая так і называлась барвенак, з калекцыі «Вясна-лета» Крыстіяна Діора. На подіумы таксама я спецыяльна знайшла, спампавала, як гэта выглядала. Вось так гэты дом моды Крыстіяна Діора, ён падкрэсліў тое, што яны таксама маюць дачыненне да гэтага фантастычнага блакітнага колеру. На гэтым я ўжо буду паціху сканчваць. Прапаную усім нам, ён будзе квітнець яшчэ амаль што цэлы май, а дзесьці будзе, можа, там крыху халадней і яшчэ даўжэй, палюбавацца ім, абавязкова нагнуцца, сырваць кветку, панюхаць вось гэты водар своеасаблівы такі, які ён мае. Ну і, канешне ж, захапляцца кветкамі, захапляцца раслінамі. З вами была Анастасія Аўдзевіч і легенда пра барвінак. З Богом! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.